Зацверджаны даты бясплатных прыёмаў адвакатамі маламаёмных грамадзян у 2017 годзе. Яны пройдуць 15 сакавіка у дзень Канстытуцыі Рэспублікі Беларусь, 26 чэрвеня у дзень стварэння адвакатуры Беларусі, а таксама 29 верасня з нагоды дня пажылых людзей і 1 снежня напярэдадні дня юрыста. Падобныя акцыі праводзяцца адвакатамі штогод і карыстаюцца папулярнасцю. У асноўным людзей цікавяць пытанні, звязаныя з вылічэннем стажу пры выхадзе на пенсію, працаўладкаваннем, сацыяльнай падтрымкай і спадчынай.